Якую хітрую гульню пачаў Лукашенка, якім чынам ён хоча выкарыстаць чужыя праблемы, а таксама пра што перажывае міністр Кубракоў і што стала вядома пра загадку важнага чыноўніка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора з двухдзённым візітам у Беларусь прыляцеў прэзідэнт Узбекістана Шаўкат Мірзіёєў. З аэрапорта госця павезлі не ў палац незалежнасці, а адразу ў асабістую рэзідэнцыю Лукашэнкі ў Астрашыцкім гарадку. Прычым сустракаць госця на ганак Лукашенка выйшаў асабіста. Ён быў вельмі шчаслівы і нават пяшчотна падтрымаў Мірзіёева за рукі. С Азии в Европу, Шаўкат Мирзиёев. Привет, дорогой. Спасибо большое. Спасибо, что ты приехал. Почему не должен приехать? Нет, С удовольствием. некоторые деревья по 300 лет. Вот видно. Да. Ну, а я уж порядок наводить. Ну, это вы можете. Затым адбылася закрытая сустрэча ў фармаце 1 на 1, якую працягнула нефармальная вячэра. І гэта цікава, бо ў такім інтымным фармаце фактычна ў сябе дома Лукашенка прымае далёка не кожнага госця. Афіцыйна паведамляецца, што Беларусь і Узбекістан плануюць надаць асаблівую ўвагу развіццю вытворчай кааперацыі і рэалізацыі сумесных праектаў. Але падобна, што ёсць і іншыя важныя пытанні, якія будуць трымаць у сакрэце і якія Лукашенка папрасіў абкашляць сам-насам. Раней такая задушэўная сакрэтнасць нярэдка была сігналам, што гаворка ідзе аб прадукцыі беларускага вайскова-прамысловага комплексу. Але тут, падобна, інтарэс Лукашэнкі зусім іншы, бо ўжо сёння прайшлі афіцыйныя перамовы, і там Лукашенка, падобна, усё ж прагаварыўся пра тое, якія таямнічыя тэмы абмяркоўваліся за закрытымі дзвярыма яго рэзідэнцыі. Послухайте гэтую цитату. Очень важно, чтобы кроме совместных проектов здесь мы обязательства жестко будем выполнять. Мы вместе с вами, с вашей помощью узбекской, могли выйти и на третьи страны, особенно которые близки к Узбекистану там. У них большой интерес у этих стран, я не буду их называть, большой интерес, и мы вместе будем работать, тем более, что эта работа началась. Але з усімі суседзямі Узбекістана, туркменамі, казахамі, кыргызамі ды таджыкамі Лукашенка, здаецца, і так мае выдатныя адносіны і не мае ніякай патрэбы ў нейкім дадатковым пасярэдніцтве. Але Узбекістан мае супольную мяжу з Афганістанам, і цяперашняя абцякальнасць у лукашэнкаўскіх фармулёўках наводзіць на думкі, а ці не пра гэтую краіну ішла гаворка падчас яго сакрэтных перамоваў. Тым больш, што за мінулы год беларускія ўлады ажно ў 22 разы павялічылі пастаўкі нафтапрадуктаў у Афганістан, такім чынам паступова займаючы расійскую экспартную нішу. І па даных на пачатак года доля Беларусі ў агульным аб'ёме паставак паліва ў Афганістан праз паўночны маршрут вырасла амаль да 30%. Ну а цяпер, калі расіянам стала ўвогуле не да экспарту, бо паліва і самім не хапае, то Лукашенка, падобна, убачыў рэальны шанец зарабіць яшчэ больш і яшчэ больш павялічыць гэтыя пастаўкі. Дарэчы, менавіта пра экспарт бензіна і дызелю гаварылася на нядаўняй сустрэчы міністра прамысловасці Беларусі Андрэя Кузнецова з міністрам прамысловасці і гандлю Афганістана Нурадзінам Азізі, якая прайшла амаль незаўважанай у канцы красавіка. Прычым тыя перамовы беларускага і афганскага міністраў адбыліся не ў Кабуле і не ў Мінску, а якраз ва Узбекістане. Ну а цяпер жа Лукашенка застаўся вельмі задаволены размовай з узбекскім кіраўніком і нечакана скончыў перамовы вось такім зваротам да Аллаха. Мы вчера 3 часа диалог вели. Ну что нам тут осталось? Как в церкви говорят, осветите, Аллах попроси, чтобы это все было реализовано. Что мы сегодня и сделали? Былы грузчык з беларускай вёскі прыйшоў да поспеху і аказаўся даверанай асобай кіраўніка расійскага Сбербанка Германа Грэфа. Нядаўна стала вядома, што жонка і дачка кіраўніка Сбербанка выкарыстоўваюць банкаўскія карткі, аформленыя на нікому невядомае мужчынскае імя Паўлаў Уладзімір Васильевич. Спачатку меркавалася, што такога чалавека ўвогуле не існуе, але ж цяпер стала вядома, што гэта рэальны чалавек. Журналісцкае расследаванне паказала, што ў асяроддзі кіраўніка Сбербанка Германа Грэфа ёсць беларус, які выконвае ролю памочніка і даверанай асобы. Імаверна, ён займаецца руціннай працай, напрыклад, дастаўкай, пакупкамі ды афармленнем дакументаў, каб сям'я Грэфа не свяцілася ў базах даных. Згодна з уцечкамі, Уладзімір Паўлаў нарадзіўся ў вёсцы Магілёўскай вобласці і да
пераезду ў Расію працаваў грузчыкам на абласной птушкафабрыцы. Праўда, як ён трапіў да грэфаў, пакуль што застаецца таямніцай. Паралельна з усімі сустрэчамі і перамовамі Лукашенко працягвае перастаноўкі сваіх паплечнікаў, і цяпер ад чыноўнікаў ён перайшоў да вайскоўцаў. Паводле яго апошняга указа у адстаўку быў адпраўлены намеснік міністра абароны Беларусі генерал-маёр Александр Навуменко. Прычыны яго звальнення не агучваюцца, але замест яго намеснікам Хрэніна адразу ж быў прызначаны генерал-маёр Уладзімір Белы. Да павышэння Белы займаў пасаду начальніка галоўнага ўпраўлення баявой падрыхтоўкі ўзброеных сіл. Лукашенко ўсё ж не паехаў на пахаванне свайго вернага паплечніка. 9 ліпеня ў мінскім цэнтральным доме афіцэраў прайшла цырымонія развітання з літаратарам і былым старшынёй Саюза пісьменнікаў Беларусі Мікалаем Чаргінцом. У цырымоніі прынялі ўдзел шматлікія прадстаўнікі дзяржаўных структур, у тым ліку кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты, віцэ-прэм'ерка Наталья Пяткевіч, старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова, а таксама дэпутат і прапагандыст Ігар Марзалюк. Акрамя таго, былі топавыя сілавікі: дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч, міністр абароны Хрэнін ды міністр унутраных спраў Кубракоў. Карацей, прысутнічала амаль уся лукашэнкаўская эліта, вось толькі самога Лукашэнкі не было. Ён увогуле не вельмі любіць падобныя жалобныя мерапрыемствы і за апошнія гады быў хіба толькі на развітанні з міністрам Макеем ды мітрапалітам Філарэтам. Міністр Кубракоў перажывае пра стомленую мінскую міліцыю. Цяпер ён паведаміў, што ў сталіцу і мінскі раён будуць перакідаваць сілавікоў з іншых рэгіёнаў. А прычынай Кубракоў назваў тое, што на шматлюднай міншчыне адбываецца неверагодная нагрузка на людзей у пагонах. У выніку Кубракоў даручыў скарачаць штат падраздзяленняў міліцыі ў рэгіёнах на карысць мінскага раённага ўпраўлення ўнутраных спраў. У Мінск не трапіў, але і ў турму не сеў. Стала вядома новае месца працы беларускага топ-чыноўніка, якога раней лічылі арыштаваным. Гаворка ідзе пра былога гомельскага мэра Уладзіміра Прывалава, якога ў маі нечакана знялі з кіраўніцтва горадам, але новую пасаду так і не прапанавалі. І гэта было дзіўна, бо, як правіла, калі Лукашенко праводзіць такія перастаноўкі, то адразу ж адпраўляе звольненага чыноўніка на нейкі новы кірунак. Часам гэта павышэнне, але часам і не. І ўсё залежыць ад вынікаў папярэдняй працы, рапартаў дзяржкантролю ды агульных уражанняў. Але ў выпадку Уладзіміра Прывалава пасля звальнення наступіла нечаканая цішыня. Новую пасаду яму не далі, і прычыны яго адстаўкі таксама не агучвалі, што насцярожвала. Ну а неўзабаве некаторыя медыа паведамілі шакуючыя інсайды. Маўляў, Прывалава затрымалі за махінацыі з нерухомасцю, і цяпер чыноўнік знаходзіцца ў СІЗА. Але ж гэтая інфармацыя аказалася фэйкам, на які адрэагавалі сілавікі. Следчы камітэт нават заявіў, што на распаўсюднікаў непраўдзівай інфармацыі пра чыноўніка завялі крымінальную справу за паклёп. Цікава, што пасля адстаўкі з пасады мэра Прывалаву прадракалі павышэнне і хадзілі размовы пра тое, што яго забяруць у Мінск. Але ж і гэтага не адбылося. У выніку Прывалаў быў прызначаны кіраўніком адміністрацыі свабоднай эканамічнай зоны Гомель-Ратон. Заробкі чыноўнікаў растуць у 2 разы хутчэй, чым у звычайных беларусаў. Як заўважылі журналісты Еўрарадыё, у сферы дзяржаўнага кіравання сярэдняя зарплата сёння складае 3832 рублі. І гэта на 800 рублёў вышэй за сярэдні заробак па Беларусі, які складае толькі 3003 рублі і 50 копеек. Такім чынам, рост рэальных заробкаў за 12 месяцаў у чыноўнікаў склаў 15%, а ў сярэднім па Беларусі толькі 7,5%. Страшныя навіны прыйшлі з Гродна. Там проста на беразе Нёмана знайшлі цела без галавы. Паводле папярэдняй інфармацыі, загінулы быў бяздомным. Мяркуецца, што ён начаваў у каналізацыйных трубах, дзе і памёр, а пасля яго цела было вынесенае з каналізацыі моцнымі ліўнямі. Прычым на той момант нябожчык быў ужо ў такім стане, што галава, прабачце, проста адвалілася па дарозе. Пры аглядзе прыкмет гвалтоўнай смерці не выяўлена, таму крымінальная версія здарэння пакуль не разглядаецца.
У Беларусі закручивается новая масштабная криминальная справа. У Брэсцкай вобласці выявілі хітрую карупцыйную схему. Кіраўнікі бухгалтарскіх службаў шэрагу дзяржаўных прадпрыемстваў уступілі ў змову з прыватнай кампаніяй з Мінска. За грошы прадпрыемстваў яны замаўлялі зборнікі з перадрукамі асобных артыкулаў падатковага, бюджэтнага ды працоўнага кодэксаў, а таксама каментарыямі да іх. Патрэбы ў такіх зборніках не было ніякай, акрамя адной, каб на гэтым зарабіла фірма, якая іх выпускае. Ну а ў якасці падзякі чыноўнікі атрымлівалі ад камерсантаў падарункавыя сертыфікаты ў крамы побытавай тэхнікі. У выніку пракуратура завяла адразу 21 крымінальную справу аб атрыманні хамару. Колькасць фігурантаў не агучваецца, але падобна, што гаворка можа ісці пра дзясяткі затрыманых. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.